У эфіры пара з вами Евген Волошин. Усе кругом, не хаваючы намераў і планаў, кажуць пра буйную вайну, эпіцэнтрам якой можа стаць Беларусь. Гэта і міністр замежных спраў Расіі Лаўроў днямі, і Лукашенко ў метафарычнай форме, слугі Лукашэнкі. Раскрытыя планы і чаканні НАТО, яны збіраюцца сканцэнтраваць пад беларускімі межамі пад 300 000 вайскоўцаў НАТО. Все ідзе да буйной вайны, на жаль, Беларусь можа стаць адным з самых небяспечных месцаў на зямлі, смяротна небяспечным месцам. І калі я пытаюся ў лідараў думак, у кампетэнтных людзей, у вайсковых экспертаў, а якія будуць наступствы для мірных жыхароў Беларусі, для сярэднестатыстычных людзей, то людзі ў кадры нават баяцца акрэсліваць гэтае наступства. Таму пра наступствы хачу сёння пагутарыць я, а таксама хачу зазірнуць у гісторыю. Это ж не ў першы раз, калі Беларусь уцягваюць у геапалітычны канфлікт, і якія страты мы неслі ў ранейшыя гады. Но я ўжо прыводзіў цытату Лукашэнкі пра тое, што ў 24 годзе мы ідзём па тонкаму льду, можам праваліцца. Ну, перакладу вам гэтую цытату, што Лукашенко ў 20 годзе здаў суверэнітэт нашай краіны. Цяпер маскаль можа сюды засці, можа выйсці, можа размясціць ядравую зброю. Праўда, і Лукашенко ў далоні пляскае, хоча быць крутым, так? Веліч сваю паказаць, пакуль ёсць магчымасць. Размяшчаць яны могуць у нас это навучальныя цэнтры, лічыце, што вайсковыя базы. Сродкі радыёэлектроннай барацьбы, карцей, рыхтуюць плацдарм для нападу на захад. Вы помніце, напэўна, як Муравейка, сакратар Рады бяспекі Вальфовіча, казаў пра тое, што як это мы не можам нашыя тавары вазіць у парты Балтыі. Все, трэба туды, значыцца, прарубіць калідор, быццам бы это Муравейкіны парты, так? Ну, Вальфовіч ужо сваю справу робіць разам з Карпенковым, рыхтуюць для правакацый гібрыдных атрады штурмавікоў. То ж была абарончая дактрына, так? Што мы мы абараняемся, мы не будзем нападаць. А то яны ўжо пад маскальскую дудку рыхтуюць атрады штурмавікоў для гібрыдных пагроз краінам Балтыі. Міністр замежных спраў Лаўроў вот этой с конской мордой сказаў, што все, мы, Беларусь, Россия, мы вместе, плечо к плечу будем защищать свою независимость. Кто вам коли-нибудь погрожал конским мордом, вот этим крывавым шакалом? Кто вам погрожал? Поляки коли-нибудь вам погрожали, НАТО, Злученные Штаты Америки. Все погрозы, все напады, все зло на планете Земля сегодня отбывается наўпрост руками москаля. Это відавочная ситуация. Таму так перакладу словы Лаўрова. Мы взяли, значит, аннексировали Беларусь, зараз их як дурачкоў просто кинем на убой беларусаў, это будзе наш плацдарм напада, и вот мы будем нападать на краіны захада и пошукаем шчасця там. На што яны спадзяюцца, так? Ну, несупастаўныя все-таки силы войска НАТО и России, это відавочна. Яны спадзяюцца, што леваліберальны захад, ну, будзе доўга раскачвацца, прымаць рашэнне, што яны нерашучыя. І тут ёсць пэўная рацыя, нерашучая, да, леваліберальная вот эта тэндэнцыя, яны, канешне, нарабілі шкоды, а па-другое будуць брацаць ядравай зброяй, канешне, якая ў тым ліку будзе знаходзіцца ў Беларусі. Робіцца это для таго, каб у выпадку чаго запусціць тактычныя ядравыя зарады з тэрыторыі Беларусі і прыляцела не па Крымлі, а прылецела да нас па тэрыторыі Беларусі. Найвялікшая небяспека – гэта ядравы удар па Беларусі, у адказ. Якія наступствы ад тактычнага ядравага удару? Ну, давайте з вами падлічым. Я вось не прэтэндую быць спецыялістам у гэтым. Мы ў гісторыі не мелі выпадкаў тактычнага ядравага удара. Ну, давайте паразважаем, што магутнасць аднаго зарада до 100 кілатон. Так, увогуле там бываюць зарады ад 1 до 100, но я думаю, біць будуць эфектыўна. І вось, напрыклад, б'юць па аэрадроме ў Мачулішчах, па вайсковым аэрадроме. І вось эфект ад адной такой ракеты, так, якая прыляціць, напрыклад, у цэнтр аэрадрома Мачулішчы. 2 кіламетры просто все вынішаецца імгненна. Бетонные забудовы, не бетонные, все просто змятая, выпаленная земля. 3 кіламетры трошки меншае руйнаванне, але супастаўнае, а ў цэлым такі моцныя знішчэнні ў радыусе 8 кіламетраў, это толькі ад адной ракеты.
Ну и все, ничто живое не застанется там жить. Я глядзеў на такія ацэнкі, што ў прынцыпе у радыусе 30 кіламетраў пасля такога удару можа загінуць усё жывое. Ну вось і падлічвайце, ад Мачулішчаў да мінскай кальцавой 15 кіламетраў і потым 15 кіламетраў у глыб горада Менска, амаль што да цэнтра, так? Таму што Менск адзін з самых кампактных гарадоў на планеце Зямля з вялізнай шчыльнасцю насельніцтва і маленькім памерам. То бок страты могуць быць толькі ад аднаго такога удара, калі сціпла нават падлічваць, это што загінуць сотні тысяч чалавек, так? Ну а далей, увогуле, наступствы радыяцыі, радыяцыйныя дажджы, это катастрофа. Некаторыя параўноўваюць, што это эфект будзе як ад Чарнобыля. Паглядзіце на зону адчужэння, так, якая яна вялізная на мапе, не памятаю дакладна плошчы, так. Ёсць ацэнкі, што сотні тысяч людзей моцна пацярпелі ад чарнобыльскай гэтай катастрофы, што быў адкладзены эфект, это выпадкі анкалагічных захворванняў, там дзеці нараджаліся з калецтвамі і гэтак далей. Это як мінімум. У гісторыі мы ведаем пра толькі адзін выпадак ядравага удару, это па Хірасіме і Нагасакі, 45-й год нанеслі амерыканцы. Дык вось там, калі сумарна скласці магутнасць гэтых бомбаў, гэта як мінімум 33 кілатоны. Загінулі 140 тысяч чалавек, так? А тут толькі адзін зарад можа быць 100 кілатон. Спадарства, і на жаль, я прашу вас усвядоміць, што Беларусь сёння на планеце Зямля адна з самых імаверных мэтаў ядравага удара, і вось такія знішчэнні мы можам атрымаць. Калі атрымаецца пазбегнуць ядравай перастрэлкі, то наступствы таксама будуць жудасныя, не сумнявайцеся ў гэтым. Нават калі будуць ужываць толькі канвенцыйную зброю. Вы бачыце, як здарылася у гэтых вось акупаваных ДНР, ЛНР, збіралі ўсё мужчынскае насельніцтва і кідалі проста як быдла на ўбой. Вось так жа будзе і з беларусамі. Канешне, Расія — это наша пракляцце, але тут і Захад таксама вінаваты. І Захад нас падставіў і падставіў Украіну, не даўшы ёй належную зброю у патрэбны момант. Да гэтага прывяла вот эта палітыка двойных стандартаў. На словах «дэмакраты», «мы вам дапаможам», «браты», на справе яны ставіліся да нас як да буфернай зоны, якая павінна быць стабільная, берагаць іх ад Расіі. Не больш за тое, яны цудоўна вялі справы з Лукашэнкам. Пэўныя інстытуцыі лукашэнкаўскія яны фінансавалі. Сёння мы пра ўсё пра гэта ведаем. І гэта палітыка не мяняецца, на жаль. Днямі на рацыі я гутарыў з Паўлам Латушкам, чалец аб'яднанага пераходнага кабінета, адзін з першых нумароў беларускіх дэмсілаў сёння. І ён таксама палічыў патрэбным выказацца з крытыкай у бок Захада. Вельмі часта я чую такі тэзіс. Паглядзіце, Лукашенко ўсё ж такі гарант незалежнасці, і суверэнітэту краіны. І гэты тэзіс вярнуўся сёння зноў. Захаду, конечно, больш цікава мець стабільнасць, такую, нестабільнасць, як можна, стагнацыю ў Беларусі, чым дэстабілізаваць гэту сітуацыю. І тут вось мы з вами маем з гэтым дачыненне. Чаму не ўводзяцца моцныя санкцыі? Чаму ўсе пакеты ляжаць на сталах наших партнёраў? Чаму не абмяркоўваюць чарговыя пакеты супраць Расіі, но не абмяркоўваюць аб ролі Лукашенко ў абыходзе гэтых санкцый? Чаму, калі ўжо ў міжнародным крымінальным суде знаходзяцца ўсе матэрыялы па ўкраінскай справе, не выдаецца ордер на арышт Лукашэнкі? Чаму, напрыклад, не падаецца матэрыялы па злачынству супраць чалавечнасці, 136 тысяч ахвяраў, што мы сабралі інфармацыю? Хаця тут дастаткова толькі даслаць вербальную ноту, і справа будзе пачата ў газе. Можа, хопіць нам сустракацца і дыскутаваць? Трэба, першае, стратегія, і трэба канкрэтныя дзеянні. Раз, два, тры. І вось тады мы можам далей сустракацца і дыскутаваць. А так мы дыскутуем аб адным і тым жа. Перманент, а рашэнні-то не прымаюцца. Вы проста іх не хочаце прымаць. Тады трэба прызнацца ў гэтым, што не хочаце. Вы так далікатна, як дыпламат, акрэслілі праблему. Я думаю, раз ужо там ёсць планы пасылаць да беларускіх межаў 300 тысяч салдатаў НАТО,
то я думаю, што вот эта вось нерашучая палітыка там пэўных заходніх краінаў, заходніх палітычных элітаў у дачыненні да Беларусі, няўвага, ну то хутка ўсе зразумеюць, што такое беларускі балкон. Разумееце, калі не адбудзецца пакаранне ў адносінах да Лукашэнкі за ўсе злачынствы, якія ён здзейсніў на працягу 30 гадоў, мы павінны не забываць і пра зніклых беларусаў, і што ён рабіў з беларускім народам, то тады гэта будзе здрада беларускаму народу з боку наших партнёраў заходніх. Ну, бачыце, цяжка не пагадзіцца. А ў выніку справа ідзе да таго, што все, пачнуцца правакацыі ўжо ў гэтым годзе там у гібридным фармаце на Літву. Это не будзе ж нейкі адразу бах, вайсковы напад. Так, не, яны будуць прамацваць, заходзіць туды, там можа быць браць нейкія плацдармы, гісторыі прыдумляць, значыцца, з ушчымленнем там рускамоўных, ну, глядзець на баяздольнасць НАТО, скончыцца тым, што НАТО тут з'явіцца сур'ёзны кантынгент, і на беларускай тэрыторыі, наце вам, калі ласка, знішчальная вайна. Ёсць яшчэ адна, яшчэ больш хуткая перспектыва. Гэта паўторны напад на Украіну з беларускай тэрыторыі. Это відавочная проста рэч. У выпадку саслаблення Украіны, ну, таму што з Беларусі блізка на Кіеў напасці, взять под контроль, паспрабаваць заходнія межы Украіны, каб перарэзваць лагістыку от паступлення заходняга ўзбраення. І вось што кажа украінскі вайсковы эксперт датычна такой перспектывы. Ну, існує такий, знову ж таки, гіпотетичний варіант по розширенню росіянами, наприклад, фронту ведення бойових дій, да? Але це можливо, наприклад, якщо, скажімо так, після тих виборів, які там у них Путіна будуть переобирати. Після цього, якщо вони, наприклад, проведуть мобілізацію, призовуть десь ще 300-400 тисяч, притом швидко, підготують вони їх десь через 3-4 місяці, да, то тоді вони зможуть за рахунок цього різко наростити взагалі своє угруповання навколо кордонів України, тоді вони можуть отримати можливість відкрити, скажімо так, ще один фронт. Теоретично він може бути в Білорусі, але, знову ж таки, більше говорить про те, що це може бути все ж таки десь Харківська область. Але, знову ж таки, здатність росіян підготувати і озброїти, головне, озброїти збройної військової техніки таку кількість військ, вона ставиться під сумнів багатьма як військовими, так і експертами. Ну, вельмі такая, ведаеце, акуратная ацэнка. Ну, правядуць яны гэтыя выбары, ну, 2-3 тыдні сабяруць тут кантынгент пад 200 тысяч і ламануцца на Украіну абсалютна. І справа ідзе, як не паглядзі, на жаль, ці на Балтыю, ці на Украіну, ну што все, што будзе вайна, прытым вайна такая маштабная, такі маштабны геапалітычны канфлікт. І гэта не ў першы раз. Я хачу нагадаць вам, якія страты раней несла Беларусь, таму што падчас буйных войнаў проста самыя страшныя навалы праходзіліся па нашай тэрыторыі, ну, пачынаючы там, я не ведаю, з часоў наступлення Наполеона. Просто прайшоў праз усю нашу тэрыторыю, вярнуліся праз усю нашу тэрыторыю. Ну, таксама там іншая была трошкі сітуацыя. Наполеона многія падтрымалі, варожа ставіліся да расейцаў, асабліва эліты падтрымалі. Ну, все адно акупанты, ну, зайшлі, і што, ніхто з беларусамі не лічыўся ні з усходу, ні з захаду. Ну, вось Першая сусветная вайна. Доўжылася-то яна недоўга, там, увогуле, вось 4 гады і 3 месяцы. Даволі ў хуткім часе ад пачатку, лічыце, што была акупаваная палова Беларусі. Расійская імперыя мабілізавала войска, я сустракаў лічбы, ад 630 до 900 тысяч чалавек. Загінулі нібыта па афіцыйных звестках там 130 тысяч чалавек за часам вось гэтай Першай сусветнай вайны. Гіганцкая колькасць людзей эмігравала ў глыб расійскай імперыі. Ці Другая сусветная вайна, якая пачалася на тэрыторыі сучаснай Беларусі з першага дня, з 1 верасня 1939 года ўжо бамбілі Берасце, Гародню, Баранавічы, ну і гэтак далей. Дык вось толькі за часам акупацыі на тэрыторыі вот акупаванай Беларусі загінулі не менш за 1 300 000 чалавек. А так агулам мінімальная лічба 2,5 мільёны чалавек. Ну, у насельніцтве столькі мы страцілі, калі паглядзець на статыстыку.
Нават ёсць верш загінуў кожны чацвёрты. Ёсць звесткі, што кожны трэці жыхар Беларусі. Ну і няма гарантый спадарства, што вось гэты геапалітычны канфлікт. Ён будзе меншы па маштабе, а з улікам, от, што маецца ядравая зброя, што ўсё больш тэхналагічнае, што ўсё да вялізнага ідзе кровапраліцця, ну маштабы могуць быць яшчэ горшымі, гэта трэба разумець. Ну і ведаеце, хапае каментароў на маім канале: «Не мешай нам жыць! Мы живем в свободной Беларуси». Ну что за идиоты вот это пишут? Ну неужо вы не бачите? Неужо у вас няма вушей слухать конские вот эти морды Лавровых, Путиных, послания Лукашенки прамые, так, анализы натовцев, до чаго яны зараз рыхтуюцца. Все, уже никто не пакіне Беларусь у спакоі. Ситуация просто швах, як выкруціцца, незразумела. Па ідэі, паводле логікі, палітычнай эліты ў Беларусі, пакуль тут няма гэтага новага кантынгенту в сотні тысяч маскалёў, ну, павінны былі бы неяк там паспрыяць, вот, ліквідзіраваць вот этих стаўленнікаў прарасійскіх, хутка змовіцца з украінцамі, палякамі, балтамі, перакруціць вось гэтую сітуацыю. Можа быць, гэта бы нас уратавала. Усё магчымае прадпрыняць, каб не было тут ядравай зброі, каб не было вот этой рызыкі удару ў адказ па тэрыторыі Беларусі. Это б ужо б уратавала сотні тысяч людзей, як мінімум. Но это ўсё малаімаверна. Таму у гэтай сітуацыі, ну, што можна параіць? Па-першае, трэба разумець, што все беды Беларусі, будучыя беды, сённяшнія праблемы, все это ідзе ад маскаля. Вось наш геапалітычны вораг. Ды варта ўзгадаць толькі крывавы потоп 1654-67 гадоў, калі большую частку насельніцтва Беларусі маскалі выразалі быў жудасны геноцид, асабліва ў гарадах, вот тады менавіта дамінаваць у насельніцтве сталі яўрэі. Таму трэба ведаць гісторыю, разумець, это вельмі важна, хто ў патрэбны момант будзе з'яўляцца там сапраўдным для нас ворагам, каго трэба знішчаць, няшчадна знішчаць. Другі момант, ну, трэба правяраць бомбасховішчы на выпадак ракетных удараў, там, бомбардзіровак, я не ведаю. Функцыянуюць, не функцыянуюць, у сябе паграбы дома праверыць, дзе хавацца. Там. Можа быць, зрабіць запасы йоду на выпадак, калі будуць это ядравыя удары, ну, тактычнай ядравай зброі, ну, дзесьці далёка ад дому, можа быць, нейкія запасамі чырвонага віна, кажуць, радыенукліды выводзяць. Я не ведаю. Ну, ситуация трошки жудасная, и я думаю, что захаваць нас, дапамагчы нам можа просто Божы цуд, і трэба звярнуцца да Господа. Хутка вы пабачыце, наколькі ситуация небяспечная. Ну, трошки шмат дурняў у Беларусі, так, які абсалютна не ведаюць гісторыі, манкурты. І павінна нешта такое здарыцца, каб просто мазгі сталі на месца, каб з'явілася нейкая адэкватная шкала каштоўнасцяў. Ну а пакуль давайце радавацца, што мы жывём, што пакуль што наша краіна фармальна існуе, жыве Беларусь.